Твоим детям Ты надею в душу лей. Номер 6. Помни их, и они заховали Слово Твое. Цяпер яны познали, что усё, что Ты даў мне, от Цябе походить, бо словы, якія Ты даў мне, я даў им, и яны прынялі их и сапраўды познали, что я выйшаў от Цябе, и поверили, что Ты послал мяне. Я за их прошу, не за увесь свет прошу, але за тых, кого Ты даў мне, бо яны Твое. И ўсё маё гэта Твое, и Твое гэта маё. І я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце, а я іду да Цябе. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Похвален Иисус Христос. На веки вечные. Аминь. Как ваше настроение? Хорошее? Дорогие, в этих днях наверняка много подарков получили, да? Много? Кому что подарили? Ну, хвастайтесь. Мне подарили прыгающую капибару, я назвала ее Жорик. Ой-ой-ой. Образ. Образ подарили. Вот, хорошее, религиозное что-то. Мне вот эту статуэтку типа подарили. Ангела-хранителя подарили. Хорошо. Мне подарили Калимбу. Мамма мия. Что вам только? Библию. Библию. Супер. Иконку и цепочку. Супер. Классные подарки. Ноутбук и деньги. Ой-ой-ой. Вот это уже посерьезнее. $1000. Чих, никому не говори. Оставь на машину. Что тебе подарили? 500 рублей. Ой-ой-ой. Все хорошо, не называйте уже суммы, сейчас налоговая приедет. Много разных подарков, да? Хорошо, классно. Дорогие, наверняка подарков в жизни были, еще будут, а в этих днях много подарков вам подарили. У кого-то уже вижу в руках, держите иконы святых, статуэтки. Это очень классно. А такой у меня к вам вопрос. Какой самый дорогой, самый важный подарок вы получили вот в этих днях? Тело Христа. Тело Иисуса Христа, да, в Святой Коммунии. Это самый драгоценный, самый бесценный, потому что ему нету цены, подарок. Сам Бог подарил вам себя. Все эти подарки, которые вам подарили, где-то найдут место в ваших комнатах, образ где-нибудь на стенке повесите, да, статуэтку святых, какие-то другие подарки, займут место в вашей жизни, в ваших комнатах, в ваших домах, найдут свое место, подарки, которые, скажем, будут припоминать, что это мне подарил крестный, либо бабушка, дедушка, кто-то из родных, да, будут припоминать что-то. Но единственный подарок, который вы получили в этих днях, как уже сказали, Пана Иисуса в Святой Коммунии, вы будете носить в себе. Бог дарит вам самого себя для того, чтобы вы им жили, чтобы вы носили его в себе, чтобы вы через свои слова, через поступки этим также подарком, самим Богом делились с другим человеком. Как я уже сказал, много подарков, может, уже приняли, еще на протяжении всей жизни будем принимать, да? Очень важно, чтобы мы научились не только принимать подарки, но и дарить подарки, да? Можем то же самое, что-то купить, кому-то что-то подарить,
и так далее. Дорогие, а у меня вот такой вопрос. Что мы можем подарить Иисусу как благодарность за то, что Он нам подарил самого себя? Хорошие поступки. Хорошие поступки, наверняка. Молитву. Молитву, да, благодарность. Любовь. Любовь через поступки, допустим. Себя. Себя. Хорошо, уже ближе, уже ближе. Душу. Нашу душу, хорошо. Еще ближе, еще ближе. Свое сердце. Свое сердце, только добавлю, свое чистое сердце. Чистое сердце, без греха, это самый лучший подарок Иисусу. Поэтому желаю, чтобы на протяжении жизни мы, как умеем и любим принимать подарки, так умели дарить подарки. А самый лучший подарок для Иисуса – это наше чистое сердце. Поэтому постараемся так жить, так сохранить наше сердце, чтобы оно действительно было таким приятным подарком для Иисуса. Аминь. Rzecz. Встанем. Праз Єзуса Христа у Духу Святым скіруем наши просьбы да Айца Небесного. Молимся за святы касцёл, каб сваёй дзейнасцю ён праслаўляў спрадвечнага Бога. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за нашу айчыну, каб яна была верная Божым заповедям и узносила хвалу Богу. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за людей, абыякавых даверы, каб яны адкрыліся на дзеянне Духа Святога. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за наших памерлых падчас гэтай святой імшы за памерлага Юзафа Александрович у 30-ю гадавіну ад яго смерці, каб Бог прыняў яго ў сваю хвалу. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся за нас тут сабраных, каб мы покорно и отдано служили Пану Богу. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Боже, ласкаво прими наши просьбы и спошли на нас Духа Святого, Сутешителя, праз Христа Пана нашего. Amen. Numer 3. Тобі охвярую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой. Тобі охвярую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, якія мы Тебе приносим, и праз удел у эўхарыстычнай ахвяры привяди нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim у гору серці, uznosim ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы маглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы.
Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча, всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, през усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать: «Ойче Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані до всякого неспокою, чекали исполнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єзуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкаво згодна с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Супокойно всем.
Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Bądźże pozdrowiona, hostia żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży. Zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Bądźże pozdrowiona, święta krynico,
serce przenajświętsze, laski świątnico. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiona, żywa ofiaro, broń nas przed doczesną i wieczną karą. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, dobry pasterzu, Tyś dał duszę swoją za nas na krzyżu. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, Wszechmocny Boże, już Cię kocham szczerze, jak serce może. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Bądźże pozdrowiona, hostio żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Tyś jest Bóg prawdziwy, w świętej hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest
świętej hostii, bądźże pozdrowione drzewo żywota. Niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży. Zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. W świętej hostii bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Bądźże pozdrowiona, święta krynico, serce przenajświętsze, laski świątnico. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Witaj, Jezu. Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostii. Номер 5. Jezu, u sercy Ty moim, radość zbawlenia mnie odkrył. Stał dla mnie krynica i łask. Stał dla mnie krynica i łask. Что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать и душу чистой заховать, волю Твою
завжди примать. Jezu, nie покидай мяне. У час терпіння поможи витривать у Твоей любви. У час терпіння поможи витривать у Твоей любви. Молимся. Боже, узмоцненный сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, ученика похвяра, якою Сын Твой нам наказал складать на успомин об им, повеличила у нас любовь до Тебе и до ближних, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один и в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Страничка 374. 374. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, почуй нас, Chryste, вислухай нас, Chryste, вислухай нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Świętaja Trójca, Jedyny Boża, zmiłuj się nad nami. Świętaja Maryja, Świętaja Bogorodica, молися за нас. Святая Панна над паннами, Маті Христова, молися за нас. Маті Костьола, Маті милосердности, Маті ласки Божої, Маті надії, молися за нас. Маті пречистая, Маті беззаганная, молися за нас. Маті непорушная, Маті невинная, молися за нас. Маті наймилейшая, Маті найцудовнейшая, молися за нас. Маті доброй рады, Маті Створителя, молися за нас. Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас.
nas. Stolica mądrości, przyczyna naszej radości. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, róża mistyczная, молися за нас. Wieża Dawidowa, wieża z kości slanowej, молися za nas. Złoty domie, kołczek zapawietu, молися za nas. Brama niebiesная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притула грешных, молися за нас. Сутяшальница засмучаних, успомога християнов, молися за нас. Королева ангелов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева с упокою, королева Беларуси, молися за нас. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Молися за нас, Святая Богородица. Обсталися мы годными обетцанияў Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и дарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Amen. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах не погарджай моленнем нашим. И от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас пояднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша,
Суцяшальніца наша, Ты заступніца наша. Памятаю, Найсвятейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, Тваю апекі просіць. Гэтым даверам натхнёныя да Цябе, Пана над панамі і Маці наша, імкнуся, да Цябе прыходжу перад Табою грэшны, плачучы стаю. О, Маці, слова не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Пяты дзень навены перад урачыстасцю спаслання Духа Святога. Пане Езу Хрыста, падчас апошняй вячэры Ты абяцаў апосталам засмучаным прадказаннем Твайго хуткага адыходу са свету Духа Святога Суцяшыцеля. Ты сказаў: «Я папрашу Айца і дасць вам іншага Суцяшыцеля, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць Яго і не ведае. А вы Яго ведаеце, бо Ён з вамі ёсць і ў вас будзе». Твоё абяцанне споўнілася. Дух Святы напаўняе касцёл і кіруе ім, аб'ядноўвае яго і яднае, няспынна сыходзячы на нас у сакраментах, асвячаючы хлеб і віно, каб яны сталі Тваім целам і крывёю, і асвячаючы тых, хто іх прымае. Верым, што Дух Святы, які жыве у Тваёй святой чалавечай натуры, жыве таксама у нас, яднае нас з Табою і Айцом і робіць адным целам. Няхай Яго ласка заўсёды асвячае Твой касцёл і вядзе да поўнай еднасці з Айцом. Таму склікаем: Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Спашлі, Пане, Твайго Духа, каб Твой касцёл няспынна аднаўляўся і станавіўся маладым. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Глянь, Пане, на усіх, хто носіць імя хрысціянаў, каб Дух Святы прывёў іх да еднасці. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Езу Хрыста, вечны пастыр, адары мудрасцю і разважлівасцю нашых пастыраў, каб яны плённа вялі нас да збаўлення. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Адары нас моцай Духа Святога, каб Ён ачышчаў нас і ўмацоўваў. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Дай нам шчырую любоў, каб мы ўзаемна па-братэрску любілі адзін аднаго. Пане Езу, асвяці нас у Духу Святым. Божа, Ты спаслаў Духа Святога на сваіх апосталаў, споўні просьбы свайго народу, а паколькі даў нам ласку веры, адары нас таксама еднасцю і спакоем. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей, заховай у нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе плёгу праз Хрыста Пана нашага. Амен. Славлю Пана у кожnym momencie, o chleb
chlebie nasz żywy, u sakramencie slawlю Pana, u każdym momencie. O chlebie nasz żywy, u sakramencie. O chlebie nasz żywy, u sakramencie. Slawlю Pana u każdym momencie. O chlebie nasz żywy, u sakramencie. O chlebie nasz żywy, u sakramencie. Спомога наша у імені Пана, який Який створив створив небо небо і і землю. землю. Молимся, всемогутний вічний Боже, усё, что Ты створил доброе, прославляем Тебе и кланяемся Тебе, дякуем Тебе, бо великая хвала, моц и добрыня Твоя. Просим Тебе, благослови гэтыя крыжы, абразы, фігуркі святых, і ўсіх, хто згодна з Твоей воляй будзе імі карыстацца, каб, узрастаючы ў веры, яны адчувалі Твою дапамогу і заступніцтва праз Христа Пана нашага. Amen. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie proslawляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Radujся, niebo ладарка, bo той, komu Ty jest Maci, z mертвых powstał zgodna z Słowem, a Ty mali za nas Boga. Alleluja, Alleluja. Z mертвых powstał zgodna z Słowem, a Ty mali za nas Boga. Alleluja, Alleluja. Cieszся i radujся u niebie, za nas malися u potrzebie, kab i my u niebie śpiewali, Boga i Ciebie proslawляли. Alleluja, Alleluja. Kab i my u niebie śpiewali, Boga i Ciebie proslawляли. Alleluja, Alleluja. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Wieczny odpoczynek daj im, Panie, a światło wieczne niechaj im świecić. Amen.